Раз, два, три. Так, гук нібито йде. О, так, все забыл уже. Что с нашим чатом? Что с нашим чатом и что с Твичом? Так, ну нехта штосьці піша, але нібыта гэта не отображаецца. А, так, у чаце. Халера. Заклаў спецыяльна час, каб усё паспець, і не паспеў. Як заўсёды. Даруйце. О, падаецца, на твічы таксама мы ёсць. О, курва. Не ведаю, куды я стрымлю, але нібыта стрымлю у Twitch. Так. Ці працуе тут мульцічат? Не працуе. Курва.
Так, тут бачу нешта. Мгм. Але не тут. Яшчэ адна спроба праверыць. Бля, нешта удаліў, а я не ўпэўнены, што тое, што трэба. А, але нехта мяне нават глядзіць. Напішыце, ці вам нармалёва чуецца хаця б. Зараз паспрабую адвязаць і прывязаць нанава. На Ютубе нармалёва чуецца. Гэта добра, на Твічы. Янчык 27. Я не ўпэўнены, што я зрабіў нешта тое, што трэба. Адстранены на 600 секунд. Я не спецыяльна. Так, даруй. Мульцічат усё яшчэ не працуе. Ну, так, прабач. Бачу цябе на Ютубе. Мульцічат усё яшчэ не працуе, але нібыта трансляцыя ідзе. Зараз я яшчэ раз паспрабую, апошні раз. Бо, канешне, было б няблага чытаць, што вы пішаце. Так. Праверце адрас виджета. Ну, добра. Ні халеры не працуе. Тады зробім інакш. Што будзем ствараць, пакуль не ведаю. Я насамрэч думаў нешта больш класічнае, але хаця б для пачатку. Але зараз усё вырашым.
Пару хвілін, калі ласка. Ёсць. Ну, нібыта нешта я бачу. Канешне, будзе крыху цяжка чытаць з двух чатаў адначасова. Калі ёсць магчымасць, лепш, канешне, пісаць у YouTube, але Twitch я таксама буду праглядаць час ад часу. З мультычатам, канешне, я, пэўна, паспрабую у іншы раз нешта паспрабаваць зрабіць. У папярэдні раз ён працаваў. Так, Айханна, бачу цябе, всё добра. Але тут вельмі мала. Але тут вельмі... Так, добра. Пачнем нарэшце. Беларусізатар мне паказалі, дзе ён ляжыць. Я яго паспрабаваў усталяваць, але, на жаль, ён, канешне, даволі стары. І з-за гэтага там частка ангельскай, частка расейскай, частка беларускай мовы, карацей, гуляць у гэты зараз не вельмі зручна. Таму хай будзе пакуль расейская. Там можа нешта падумаем. Што тычыцца таго, якое паселішча будзем ствараць? Ну, насамрэч, я думаў паспрабаваць зрабіць, як я ўжо гаварыў, нешта простое. Але калі ёсць нейкія ідэі, што было б цікава,
Таму што я насамрэч не вельмі многа гуляў у DLC, але цалкам ведаю, пра што яны, якія ў кожнага з іх асаблівасцей, гэтак далей. Таму, калі нехта не ведае, тут сярод DLC, па-першае, гэта можна стварыць, можна не стварыць, можна стаць часткай нейкага каралеўства і заваёўваць сабе нейкія рэгаліі. Нам з майго пункту гледжання не вельмі цікава, але чаму б не. Далей тут ёсць ідэалогія. У кожнага паселішча ствараецца свая ідэалогія, і кожная пешка таксама валодае асаблівай ідэалогіяй, і цікава назіраць, як яны ўжываюцца паміж сабой. Нехта можа прыхадзіць, ствараць прапаганду сваёй ідэалогіі і гэтак далей. Карацей, таксама вельмі цікава, на мой погляд. Біятэк — гэта ўжо нешта больш цікавае, таму што тут можна вырошчваць дзяцей, можна мадэрнізаваць сваіх пасяленцаў. Біятэк, дарэчы, можна ствараць сваіх роботаў. У гэта я крыху гуляў, тут ёсць таксама цікавыя босы. Можна з гэтым нешта зрабіць. Аномалі — гэта тыповы хорар, то бок тут трэба шукаць і вывучаць нейкіх дзіўных лаўкрафтавых, я б сказаў, нейкіх пачвар. І у яго я гуляў менш, але таксама чытаў вельмі добрыя водгукі. Ну і апошняе — гэта Адысея, ніяк не звязаная з апошнім фільмам. Гэта пра касмічнае даследаванне. Тут можна стварыць свой карабль і падарожнічаць на ім па планеце і па-за планетай. Так, хто тут? Можа, прапанаваў. Шапагалізм — гэта няблага. Стварыць самы пракляты старт з магчымых. Можна. Але цікава, канешне, колькі я ў ім змагу прагуляць. Мне падаецца, я вельмі быстра адкісну. Але калі мы гаварым пра гэта, самы пракляты старт, гэта, напэўна, вось гэта. Калі ты апынаешся адзін пасярод планеты і у цябе няма амаль нічога. Можам паспрабаваць. Максімальную складанасць я не ведаю, але калі вам патрэбныя мае пакуты, таксама можам паспрабаваць. У мяне нешта ўвесь час знік.
холера. Так, яшчэ раз. О. Так, цяпер бачу. Цяпер бачу. Самый проклятый старт. Ну, вы попросили. Раптоўна. Дзе мы апынуліся? У пустэчы. Няхай так. Яно нас папярэджвае, што нам будзе срака, но мы гэта і без яго ведаем. Ну і за каго мы будем гуляць? Гацінец медзік. З больной спиной. Інтарэс да хіміі. Можна я перарандомлю, окей? Не ўпэўнены, што гэта лепш, але няхай будзе. За нейкую дзяўчыну 68 гадоў, якая добра б'ецца, няблага строіць, але больш амаль нічога не ўмее. Ну і размаўляе недрэнна. Ну, паспрабуем. Хутчэй за айцішніцу. Але я не ведаю, ці ёсць айцішніцы 68... Ну, напэўна, ёсць, конечно. Я думаю, яны больш прыемныя людзі, чым тая жанчына, за якую я буду зараз гуляць. Так. Што ў нас тут ёсць? Будаваць умее не айцішніца, ну так. Што ў нас тут ёсць? Гэта... О! Гэта ў пустэчы нават нейкая вада. Цікава, цікава. Добра. Вось гэта не вельмі добра. Хаця 70% ад пладавітасці зямлі можна нават будзе нешта вырасціць. Ой, але, канешне, гэта будзе весела. Добра. Што ў нас ёсць? Яна ў нас умее будаваць. Гэта, насамрэч, ужо няблага. Таксама адразу зробім, каб яна магла сама сабе лікаваць. Так. І што мы ёй будзем... Што яна будзе рабіць? Ну, з гэтым она не справіцца. О, будзе будаваць. Будзе будаваць. Будзе насіць. Будзе вырошчваць ежу. Гэта, напэўна, самае галоўнае, што нам патрэбіцца. З аднаго чалавека камунізм, на жаль, або наадварот, не атрымаецца будаваць камунізм. Таму няма аб чым хвалявацца. Так, што нам патрэбна? Нам патрэбна пабудаваць. У нас нічога няма. У нас, дарэчы, няма нават дрэва. У нас няма дрэва, у нас ёсць нейкая сталь, у нас ёсць камяні. Але ў нас ёсць вось гэта будова без крышы. Гэта добра. Таму першае, чым мы займемся, гэта разбяром яе. У нас будзе хаця б нейкі будаўнічы матэрыял.
Давайте-ка яна паскорыцца. Монолит. Гэта хто? Грыф. Окей. Дарэчы, тут нават паляваць няма на каго амаль. Ігуана. Кайф. Ну і я браў максімальную складанасць, таму хутчэй за ўсё хутка прыйдзе нехта і дасць ёй пасрацы. Паглядзім. Давай працуй хутчэй. У нас ужо ёсць граніт. О, курва, яшчэ і пясчаная бура. Разбірае яна не вельмі хутка, на жаль. Добра, пакуль яна разбірае сабе хату, заплануем. Сцены з граніта. Спрабавалі вы пабудаваць хату з граніта? Мне падаецца, гэта не вельмі зручна і не вельмі хутка. Ага, яна яшчэ спаць лягла. Ну добра. Што з яе паказчыкамі? Яна галодная. Гэтага варта было чакаць. З ежы тут, конечно, нічога няма. Ёсць кактус. Вельмі добра. Можа, тут яшчэ кактусы ёсць? Няма. Адзін кактус. Што яшчэ? Ну так. Зразумела. Бляха. Моцна баліць. Гэта не вельмі добра. Так, пенсія, ну... Насамрэч, мне падаецца, можа быць і горш. У яе вон кактус ёсць. І пабудаваць... У яе ёсць свая хата. Ці у вас ёсць свая хата? Ну, вось, пра што і гаворка. Так, спаць яна хаця б будзе цяпер не пад адкрытым небам. Так, каб яна збірала, нам патрэбны, напэўна, вот гэта... Фермер ці садавод, не памятаю. Яшчэ тут, падаецца, можна неяк паляваць на рыбу, але... О, нешта ёсць. Але як, я не ведаю. Я ніколі гэтым не займаўся, падаецца. Гэта амаль нядаўна дадалі ў гульню. Так, ну, яна нават нешта пад'ела, падаецца. Таксама з граніта трэбна быць. Гэтага мусіць і не хопіць.
Ну так, ніякіх суседзяў, акрамя грыфаў, якія, напэўна, толькі і чакаюць, каб яна памёрла. А гэта, хутчэй за ўсё, будзе вельмі хутка. Ну і чаго? Ну так, яна лягла, таму што краваць няма. О! Тут нешта ёсць пра рыбу. Ну, няхай паспрабую. Пакуль у яе няма краваці, хай будзе вот гэта. Можа, ты пачнеш нешта рабіць ужо? Не. Добра. Заплануем, калі яна не памрэ, таксама нешта вырошчваць. Сюды. І гэта хай будзе рыс. То бок ты пачала вырошчваць, будаваць сабе ложак ты не жадаеш. Гэта хто? Нешта для абмена. У меня нічога няма. Всё. Хана ёй. Падаецца, я не настолькі добра гуляю ў RimWorld, каб на самай вялікай складанасці выжыць. Гульня скончана? Чыста тэарэтычна зараз можа нешта здарыцца. Але мы не будзем назіраць. Давайте ўсё ж нешта более лайтовае. А то, канешне, паміраць праз адзін дзень будзе не вельмі весела. Напрыклад, страчанае племя. Што ў іх тут ёсць? Не вельмі многа чаго. Ну так, гісторыя жыцця на іншай планеце. Нічога іншага нас і не чакае, калі мы апынемся ў падобнай сітуацыі. Так, давайте нешта больш аптымістычнае. Страчанае племя. Гэта не цікава. Давайте яго паспрабуем. Давайте паспрабуем яго і ўсё роўна на апошняй складанасці. Канешне, калі зараз мяне закіне ў якую-небудзь Арктыку, гэта, хутчэй за ўсё, таксама будзе вельмі хуткая і так лірычная гісторыя. Вітаю тых, хто піша на Твічы, але тых... Ну так, ёсць такое. Тых, хто пішуць на Твічы, я магу не вельмі хутка адказваць, бо ў мяне зламаўся мульцічат, і я лепш бачу тое, што паказваецца на Ютубе. Калі ёсць магчымасць, можете пісаць туды, але Твіч я таксама буду час ад часу глядзець. Ну і так, усіх вітаю, хто далучыўся. Так, што ў нас? Ну, гэта падаецца лепш, чым пустэча. Тут, падаецца, нават нешта, нейкія расліны ёсць. Давайте паглядзім. Ідэалогію возьмем класічную. Тут у меня нават 5 пасяленцаў. Окей.
Я падбіраць іх не буду, але давайте паглядзім, хто ёсць хто. Адна галодная, але нядрэнна б'ецца і здабывае. Ну і нешта вырабляе, але нам пакуль гэта хутчэй за ўсё не вельмі спатрэбіцца. Гэты нейкі наркаман. З гэтым мы паспрабуем неяк справіцца. Ну ці ён памрэ. А яшчэ ён паехаўшы. Ну так сабе, конечно. Во, гэты дзядзька нешта пацікавей, але ён біцца зусім не зможа. Ну нічога, гэта не страшна. Наркомана пакідаем. Ну окей. О, тут іх нават 2. Але гэты няблага б'ецца. Як вы да наркотыкаў ставіцеся? Я хутчэй за ўсё ведаю, што з гэтым рабіць. Але паглядзім. Ну і гэты... Карацей, неблагая каманда. Канешне, 2 наркаманы. Але паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Так, у нас ёсць таксама жывёленка. Як? І нейкія будаўнічыя матэрыялы. І нават ежа. І нават нейкая зброя. Ведаеце, што мы зробім? Мне падабаецца рабіць гэта з наркаманамі ў гэтай гульні. Так. Добра, гэта потым. Зараз паглядзім, куды каго адправіць. Усе будуць здольныя. Метаслаў і Ерайгор. Ой, галоўнае, каб гэта не паглядзеў нехта з не тых людзей. Так. Паляванне пакуль пакінем. Будоўлю, канешне, толькі адзін. Але лепш адзін, чым нікога. Шахты таксама будем копаць. Што тут? Ну, у нас есть нават фермер. Это пакуль пакінем. Это таксама нам не спатрэбіцца ў першыя часы. Гэта цікава, але ж я не упэўнены. Ну так. Рыбы тут няма. Што яшчэ? Гэта хай будзе так. Гэта пофіг. Смецце. Гэта не прынцыпова пакуль. Вывучаць нешта, гэта будзе патрэбна. Вось гэта. Так. Животновод. Добра. Так, у нас ёсць адзін, хто будзе займацца будоўляй, адзін, хто будзе вырошчваць ежу.
Астатнія, хутчэй за ўсё, будуць насіць і дапамагаць. Ну і магчыма нешта капаць. Трэба паглядзець, што где тут можна вырошчваць. Ну, не так, вельмі шмат месцаў. Тут неблагія, канешне, тоннелі ёсць. Можна нешта з гэтым прыдумаць. Але ж тут будзе цень, хутчэй за ўсё, будзе мала сонца і будзе дрэнна расці ежа. Напэўна, недзе тут. Ці тут. Тут і хата нейкая ёсць. Зробім-ка мы так. Хто тут лепш за ўсё б'ецца? Так, гук, калі надта моцны, вы гаварыце. Бо мне то нармалёва. Зрабіў напалову, калі яшчэ трэба, пішыце. Так, хто яшчэ раз, хто лепш за ўсё б'ецца? Бліжні бой. Так, добра. Трымай вось гэта. Ты трымай вось гэта. Не? Вось гэта добра. Так. Так, а каму мы вось гэта? Падаецца, вось гэта трэба разбіраць. О, а это што? Нейкая кніга. Не ведаю, што яна нам дасць. Але хай будзе. Можна будзе прадаць потым. Так, і тыя, хто ў нас пры зброі. Вось гэты пойдзем даследаваць. Хутчэй за ўсё там, канешне, нічога не будзе, але лепш паглядзець. Птушачкі нейкія, ужо можна будзе іх забіць. Калі што. Так, залятаем. О, нармалёва. Трохпакоевая кватэра. Нас, канешне, 5, але ж гэта не праблема. Добра, тады недзе тут мы і створым першапачатковую базу. Толькі, канешне, адзіныя вось гэтыя дзверы я бы пазамяняў на драўляныя, то яны будуць вельмі доўга адкрывацца. Гэта не вельмі зручна. Так, добра. Што ў нас было? Вось тут. Вось тут нам трэба стварыць нейкае поле адразу. Таму што вось так. Таму што гэта ўсё яшчэ найвялікшая складанасць. І таксама склад. Склад хай будзе тут. Мы дададзем крыху сцен. Што забыўся дзе? А, вось тут. Гэта мы разбяром. А, і яшчэ ось так зробім. Все, працаваць. Ну і чаго мы стаім? А, яны ядуць. Ну, добра. Не маю нічога супраць. Сама нам нужно нейкую сметніцу зрабіць. Так. А, у нас ёсць таксама котка
і сабака. Моноліт нам пакуль да сракі. Про кактусы не ведаю, але тут ёсць вось нейкія дрэвы насамрэч. Але паглядзім. Пакуль пачнем з таго, што я ведаю. А вось калі гэтага будзе недастаткова, тады, канешне. Во. Ведаеце, што мы зробім? Можете мяне асуджаць, але сожжем наркотики. Вот что мы зробім. І паглядзім, як наши наркоманы да гэтага ставяцца. Такія справы. Жорстка. Але што рабіць? Нам патрэбны толькі пасяленцы ў сазнанні. Это мы можем разобраць, і таксама нам патрэбны ложкі. Ложек. Нешта я яго згубіў. Яны ж не ведаюць ложак. Яны ж не ведаюць, што такое ложак. Бедныя, няшчасныя дыкары. Это хай яны разбяруць. Так і так. Все, усім ложкі ёсць. Трэба, канешне, каб яны ложкі прыдумалі. Ну во. Это не складал. Так. Что у нас по ежи? Ежа нейкая ёсць. Будаўнічы матэрыял ёсць. О, яны ўжо нешта пасадзілі. Першы дзень мы не памром. Верагодна. Так, дабудуем сцены. Якая тут гандлярская жылка? Пакуль до нас прыйдзе таргаш нейкі, мы уже адкіснем. А можа і не. Насамрэч, што касаецца гандлю, тут, канешне, калі я гуляў папярэднія разы, то з гэтым няма амаль ніякіх. Все даволі проста. Вам патрэбны разнаполавыя жывёліны,
вы іх размнажаеце і потым не ведаеце, куды дзець. Сабакі лепш за ўсё, бо сабак яшчэ можна натаскаць, каб яны нешта дапамагалі рабіць, там, таскаць или выратоўваць пасяленцаў. І сабакі даволі дорага, сабак можна даволі дорага прадаць. Одна у нас уже есть. Ну, ці котак. Ось коткі даволі, они, конечно, нічога не умеюць. Пераноска нібыта ёсць, але хутчэй за ўсё нічога цяжкага пераносіць яны не змогуць. Да і захочуць ли. Коткі трэба. Ну, насамрэч, жывёліны ж тут выступаюць таксама і як нейкія карацей, яны зніжаюць стрэс у жыхароў. Гэта нам таксама будзе патрэбна. Так, дададзім крыху пыльнасці. Ось так. Это можна так само разобрать. Так, что робіць далей? Я пакуль нешта не зарыентаваўся. Вось гэта нам патрэбна. То як яны без ложкаў. Нават табурэтку яны не ведаюць, як зрабіць. Ну што гэта такое? Дарэчы, котак, напэўна, таксама можна з'есць. Слышь, адкуль у цябе? Бачылі? Паліў. Вось курва. Ах ты. Ну добра, дакуры і ўсё. Так, а гэтыя не ведаюць, што рабіць? Ну вы што, здурэлі, што ли? Тут да халеры чаго рабіць. Зараз паглядзім. Зараз паглядзім. Што нам патрэбна? Нам патрэбна дрэва, якога ў нас да халеры. Чаго мы нічога не робім? Незразумела. Так. Гэтыя двое будуць вывучаць. Гэты будзе збіраць расліны. Гэты што будзе рабіць? Хай прыбірае, па-першае. Больш ён нічога не ўмее. Гэта нам пакуль таксама не вельмі... Ну, хаця, вот вось гэта, магчыма, што-нибудь ствараць. Вось гэта... таксама. Вось так хай будзе. І нам патрэбна нешта... Нешта, напэўна, нейкую сталь здабываць. Хто можа. У нас яшчэ ёсць. Ладно, добра. Ужо ежы няма. Не. Зараз збяру. Агава. Лепш, чым нічога. Так, загон. Канешне,
травой не вельмі добра. Але ну хай. Што за рытуал можна стварыць? Так. А я, напэўна, ўжо нешта праглядзеў. Хутчэй за ўсё звязаны з іх ідэалогіяй. Але з улікам таго, што ў нас няма вось гэтай вось фігні. Алтар, вакол якога яны будуць збірацца і праводзіць свае нейкія рытуалы, яшчэ нешта. Мы яго пабудуем потым. Так, тое, што я раздаў усім заданні, гэта таму, што я менеджер. Менеджер самы важны чалавек. Насамрэч не. Што? Якія сатаністы? Так. Во. У нас нармалёвая ідэалогія. Женская вопратка. Всё тело патрэбна быць пакрыта. Ну, мужская вопратка толькі пах. Ну, што тут сказаць? Двойныя стандарты. З цікавага, насамрэч тут нічога няма. Мне падаецца, я класічную выбіраў, тому што там няма нічога такога, каб нам паўплываць на наш працэс. Вось у них есть вечеринка с барабанами. Можно будет потом зрабіць. Так. Что там со сталью? Нічога. Зразумела. Что тут расце? О, гэта будзе доўга. Добра. Так, сюды яшчэ нам патрэбна вось такая штука. Ну, дрэва ёсць, і на том дзякуй. Яно толькі адно. Кайфы. Не. А чому яно не виділяється? Дивно. Зробимо інакше. Так, во. Что у нас тут? Ежа расце на 0,28, а есть и гэты як 0,86. Ну, что рабіць? Что рабіць? Все будут голодать. Метамекка. Ну так. Пакуль, конечно, выглядае не вельмі уражваючы. Але гэта пакуль. Пакуль на нас ніхто не напал. У каго тут праблемы? Што тут? З чаго яму... ну вось пачынаецца. Пачынаецца вяселле. Пачынаецца вяселле і каб... Мы ж ведаем, чым гэта скончыцца. Таму адразу мы пабудуем што? Турму. Пабудуем турму.
А ладно, чаго адразу капец. У нас есть зброя. Кагосьці мы заб'ем. Але гэта недакладна. Кто у нас там доследуем? Ты, так. Ось ты. Ось так. Зробимо. Чаго? А. Все, няма больш коткі. Гэты паехаўшы, яе забіў. Ну, чаго і трэба было чакаць. Прабачце, любіцелі котак. Але вось гэта ён вінаваты. Гэты наркаман. Так, нехта до нас прыйшоў. А ён ад чаго памёр? Чаго ён памёр? Дзе гэты паехаўшы? Гэта ён яго забіў? Але ж ён з дубінай. А ў гэтага як разрэз. Ну так. Напэўна, ён яго забіў. Так. Добра, зробім інакш. Так, дзе... Так. Что у нас тут? Ласка. Не ожидая будовать. Зараз мы зможем ему продать трупы. Ну так, гэты гаўнюк забіў. Мне падаецца, нам будзе патрэбна ад яго пазбавіцца. Як вы лічыце? Гэта можна цяпер разабраць. Так, что тут? Ежа. Наркоман. Не будьте наркоманами. Наркоманы — отбитые люди. Ну, спачатку мы яго пасадзім у турму, каб гэта не паўтарылася. Что у нас тут? Можа 4. Ну, иди поговори с ним. Что тут есть? Не патрэбны ему труп нашага яка.
Не гэта тое, што ў нас ёсць. Нож з нефрыта. Кнігі нахер. А вось гэта нам патрэбна. Ежа нам патрэбна. Што там з рысам? Не вельмі добра. Ну так, наркаманамі не ад добрага жыцця робіцца, з гэтым згодны. Але ўсё роўна не будзьце тымі, хто робіцца наркаманам з нядобрага жыцця. Тым не менш, забіццё котак мы асуджаем. Як я б і сам, хутчэй за ўсё, забіў праз нейкі час. Таму што жэрці няма чаго было б. А вось котку шкада. А у цябе што? Боль. Ага. Зразумела. Трэба, напэўна, нешта згатаваць. Ну, нешта яны робяць. Нешта яны робяць. Тут, канешне, ўсё вельмі дрэнна, але пакуль гуляць можна. Спіць. Так, трэба нехта яшчэ, хто будзе ў нас рубіць дрэвы. Зайчыха яшчэ напала. Вось мы мядзведзя на яе і натравім. Хоць нешта добрае зрабіў. Яшчэ нешта дрэва зусім мала. Трэба больш дрэва. О, на заўтрашні дзень ужо будзе рыс. Няблага. Так, а што ты у нас робіш? Так, яшчэ раз. Вот ты можаш, канешне, гатаваць ежу. Ты адзіны такі? Так.
Нам патрэбна вось гэта. Што у нас? Давай-ка. Срубі дрэва. Атрутванне не вельмі. Во, яно ўжо і скончылася. Але ж, канешне, трэба гатаваць нейкую ежу, каб яго не было. Чаго ты не дарабіла? Хто у нас адказвае за будаўніцтва? Вось ты. Ну. Во. Другая справа. Так, цяпер. Цяпер у нас ёсць нейкае мяса. Вось мы і паспрабуем, якая котка на густ. А, ці яе ўжо з'елі. Зразумела. Зразумела. Котку есці не будем. На халеры ты съел мясо. Ай, дурень. Яшчэ дурень. Понятно. Ясно. Так. Все, гатуйце нейкую нармалёвую ежу. Ужо есть нешта. Что яшчэ у нас ёсць? У нас ёсць расліннасць нейкая, у нас ёсць мясо. Што з дрэвам? Яно зноўку скончылася. Бляха. Хто у нас адказвае за збор? Лакітная. Што ты робіш? А, ты гатуеш. Бля. Ну добра, гатуй. Гэта таксама патрэбна. А вось як мы назовём паселішча. Што вы там прапаноўвалі? Так, ну, у гонар нашых наркаманаў ужо называць нешта, напэўна, не трэба. Вялікі народ краба. Мне падаецца, якая жыве ў серай галыгі. Мне падаецца, гэта падходзіць па вайбу да нас. Так, вось гэтыя нешта нічога не робяць. Бер'я. Чаму ты нічога не робіш? Таму што нібыта няма чаго насіць, няма чаго капаць, няма чаго ствараць. Добра, а ты таксама. Што у нас ёсць? У нас ёсць сталь. Што мы можам згатаваць са сталі? Хутчэй за ўсё. А, ну ножы. Як варыянт. Вось хай они робяць ножы. У гонар коткі можна было
Толькі я ўжо не ведаю, як перайменаваць. Гонар коткі гэта была добрая ідэя. На жаль, я ўжо не ведаю, як пераназваць. Ну, халера з ім. Котку мы будзем памятаць, як тая, якая аддала сваё жыццё за тое, каб мы жылі лепш. Так, што ў яго ёсць? Наркотыкі. Конечно ж, у яго ёсць наркотыкі. Вось аўтамат, гэта прыкалдэсна, але у нас няма грошай. Ну, добра. Так, што з ежай? Яшчэ крыху ёсць. О, ужо і рыс амаль. Так. У іх вечарынка. Самы час. Як вы бачыце, вельмі весела. А працаваць хто будзе? Ежы няма. Будаўнічых матэрыялаў няма. Трэба, магчыма, каб хтосьці ішоў на паляванне. Бо гэта хутка скончыцца дрэнна. Тое, што яны намагаюцца атрымліваць нейкі кайф у такі перыяд, гэта, конечно, добра, але хутка гэта скончыцца. У нас налёт. От бляха. Ну добра. Это адзін нейкі дурань. Зараз мы яго хуценька так. Сюды. Ай, ёпарасоте. Холера. Блях, он яшчэ і... Хто ты, воін? Горное дело. Будоўля. Ну, можно паспрабаваць, канешне. Так, што у нас тут ёсць? Можна паспрабаваць яго завербаваць. Так. Раз. У сэнсе.
Во. Зразумеў. Гэта таксама наркаман. Ну што ты будзеш рабіць? Мы можам, канешне, яго з'есці, але гэта будзе не вельмі добра, таму што з улікам нашай ідэалогіі, дзе яна тут? Мне падаецца, дзесьці было, што жэрці чалавечае мяса гэта не вельмі добра. Не памятаю, хутчэй за ўсё, недзе тут. Не будзем канібалізм тут. Пакуль нам і так добра. Хто з дактароў... Во, Сіняя. Ты, Сіняя, не хочаш залечыць там все дзелы? Ну так, насамрэч, ён даволі неблагі, але, канешне, яго таксама падлячыць трэба. Зараз разбяромся. Ежы, конечно, мало. Ну вот так. Хутчэй за ўсё так і будзе. З'ядзім яго і самі станем злыднямі. Оксак. Думаю, что гэта за гаўняшка, а это незакончаны нож. Рыс кинули. Яны і так войн дурні. Ты яшчэ. Што нам тут трэба? Нам трэба спачатку... Якая ў яго ідэалогія? Ну так. Ідэалогія ў яго не тая, што ў нас. Гэта дрэнна. Зараз будем яго пераконваць, што наша лепш. Рэабілітацыйны цэнтр ужо гатовіцца. Вось першы, хто у ім аказаўся. Яшчэ будзе вось тут запрэм іх і вось тут, калі даробіцца. Запрэм іх там, і хай яны там адыходзяць. Дарэчы, што там з гэтымі? Вось у гэтага было і вось гэтага. Але ў яго ломка ўжо. Ну, добра. Сабачка кушае рыс. Гэта нам пакуль не цікава. У гэтага ломка. Бляха, да збярыце вы ўжо дрэва. Цябе што? Нічога страшнага. Да не туды. Яшчэ збірай дрэва.
А ніхто не хоча прыгатаваць там ежу. Ах. Трэба яго будзе закрыць. О, пайшоў, глядзіце. Курыльшчык. Чаго табе не хапае? Оль, зразумела. Ломка, зразумела. А чаго ты не можаш гатаваць? Тыпу не сабралі? Зжэрлі ўвесь сыры рыс. Няма з чаго гатаваць. Ось дурні. Ну добра. Тут як мінімум трое не наркаманаў. Ось ты, напрыклад. Што ў цябе? Атрута. Наелася. Во колькі ножей стварылі. Ну вось так. Усе яны жруць не тое, што патрэбна. Эй, так. Гэта отсыпаецца. Зноў наркотыкі. Гульня, якая проста падштурхоўвае цябе да нейкай... Не цябе, а тваіх персонажаў. Вось амброзія ёсць. Вось нехто з касякамі прыйшоў. Канешне. Гатуе. Ну добра, хай гатуе. Вельмі павольна працуюць. Наркаманія лечыцца. Там у іх, карацей, будзе ломка, а потым нібыта ўсё будзе добра. Але ж ёсць нюанс, што у некаторых з іх ёсць вось інтарэс да хіміі. То бок, калі нешта будзе, яны хутчэй за ўсё паспрабуюць. Ось. Таму трэба, каб нічога не было, каб не развілася наркаманія. А ў некаторых ёсць талерантнасць. Гэта, падаецца, адказвае за тое, як хутка у іх развіваецца зависимасць. Ну, такіх у нас няма, але рызыкаваць, мне падаецца, не трэба.
новая толерантнасць. Адказвае за тое, каб што ён усё больш і больш будзе курыць. Ну, нам такое не патрэбна. Скорым штука. Так, зноў скончылася. Падаецца, наступнае, што тут будзе трэба вывучаць, гэта... нават так. То бок яны ведаюць, як расціць дрэвы. Гэта будзе патрэбна выкарыстаць. Напэўна, мы так і зробім. Куды тут прыткнуцца, напрыклад, вось тут. І тут хай яны вырошчваюць. Ну, хай так. У нас ёсць нехта з 6-м навыкам? Так, ёсць. Ну і добра. Нейкая дама ў бязе. За ёй гоніцца шчур. Прикол. Так, хто у нас тут болтаць больш за ўсіх любіць? Так. Шчур. Наша команда выходит на полявание. Так. Все. Ну все. Цяпер яна нам павінна нейкія рэгаліі. Теперь мы можем побудовать ложки. Все, пока. Так, покуль. Хотя... Ксасгал атрымаў нейкі тытул. Першы. Это вось якраз DLC Royalty. Калі ты атрымліваеш нейкі тытул ад местнага каралеўства, то у цябе адразу ты можаш выкарыстоўваць некаторыя магічныя сілы. Гэта звязана тыпу з тым, што чым вышэй ты у гэтай паднімаешся па гэтай лесвіцы, то табе дазваляецца выкарыстоўваць больш добрыя нейкія тэхналогіі, якія амаль што магія. Тыпу, падаецца мне, што ён зараз можа нейкі тэлекінез выкарыстоўваць у баі і нешта яшчэ. Но мне заўсёды
я заўсёды лічыў, што гэта не вельмі цікава. Тым больш, што кожны раз, калі ён атрымлівае новыя нейкія рэгалі, ён патрабуе для сябе лепшы ложак. Вон, бляха, якія ў нас тут ложкі? Мы толькі самыя простыя прыдумалі, як рабіць. Цырымонія атрымалася жудаснай. Ну, пофіг. Так, што ў нас тут ёсць? Нам патрэбны ложкі, але ў нас няма дрэва. Нам патрэбна расціць ежу, але... Што вось ён робіць? Ён гатуе. Ну, хай гатуе. Ці, можа, не. Хай бы ён... гатаваў пасля таго, як засадзіць усё. Ён яшчэ засейвае вось гэта. Ну, таксама, конечно, патрэбна, але больш патрэбна ежа. Вот же халера. Все, што ён пасадзіў. Маладзец. Што ў нас з гэтым? Ну, такое не вельмі хутка, конечно. Добра. Трэба пашырыць склад, мне падаецца. Але будаўнічага матэрыяла ў нас няма. Можа завербаваць яго, хай бы ён хадзіў са сваёй ідэалогіяй. Што ў яго за ідэалогія? Ну, такое. Любіць боль, любіць налёты, патрабуе, каб кагосьці казнілі. Не. Хай пасядзіць яшчэ. Так, хто у нас тут гультайнічае? Зразумеў. Трэба нам нешта вывучаць. Што нам тут больш патрэбна? Нейкія масты. Ну, гэта яўна не наш выпадак. Какао, вот, дарэчы, калі яго вывучыць, можна збіраць, прадаваць, яно даволі многа каштуе. Але пакуль, наверное, не. Коўка, гэта нам спатрэбіцца. А ты чаго не працуеш? Ты таксама вывучаеш.
Нам патрэбны яшчэ адзін стол. Гэта мы можам арганізаваць. І сталі. Дрэва няма, таму і сталі. Хай будзе. Ну, слухайте, мы ўжо пражылі колькі? 9 дзён. І пакуль мы яшчэ жывыя. Нібыта. Гэта нават нядрэнна. Мрамор нам не вельмі патрэбны, але дзякуй. Зараз дрэвы высадзім. У нас будзе дрэва. Будзе нейкая ежа. Ну, ежа, канешне, малавата. Гэты наркаман зноў такі... Ай. Так. Ежу можна яшчэ пазбіраць. А што з паляваннем? Я адправіў вось гэтых двух на паляванне. Што? Дзе? Чаму? Чаму не палююць? Ідзіце паляваць. Яшчэ і пабіўся з кімсьці. Мудохаў яго ласка. Ласка ад мудохаў мядзведзя. Ну што тут скажаш? Здараецца і такое. Трэба, выдаецца, рабіць больш ежы. А ў табе што? Ляха, таксама ежа. Дрэнна. О, пайшоў збіраць ежу. Хоць нешта. Што тычыцца тых, на каго палявалі? Я правильно разумею, што іх забілі і ўжо з'елі? Падаецца, так і ёсць. Будзем забіваць самцоў. Нібыта гэта лагічна. От халера.
Что? Зрозуміло. Так. Збег. Спрабаваў збегчы, але даруй, не гэтым разам. Хто тут у нас можа яго лячыць? Трэба пайшоў збіраць. Карацей, трэба нешта зрабіць з ежай. Нешта трэба зрабіць з ежай. Так, я бачу, што ўжо нервуюцца некалькі. Але што зрабіць, яны галодныя. Ежа нейкая ёсць, але ж такое сабе. Ну вось. Ходять, лупцують стіни. І яшчэ один налёт. Свіны. Ух ты! З агнястрэльнай зброяй. Ну... Гэта можа скончыцца вельмі дрэнна. Бляха, яшчэ адзін у істэрыцы. Добра. Ну, ёсць шанец таго, што зараз мы і скончым. Не вельмі добра. Бляха. Давай. О, адышоў. Давай, давай, давай. А дзе яго? Ой, дурань. О, аднаго забілі, так. Другого забілі. Ну, што тут скажаш? З добрых навін у нас ёсць рэвальвер і пісталет. З дрэнных навін у нас усі параненыя.
Так, ты спасай. Не. Ты спасай. А ты бяры зброю. Не, наркоман не скончыўся. Ну, как не скончыўся? Яму насамрэч дасталася больш за ўсіх. Але що тут? Ушибы нейкія. Раненні. Нічога страшнага. О, пошла на козюль с пистолетом полявать. Во, эффективно. Конечно, конечно. Галоўнае, што ў нас вось блакітная, вось яна малайчына. Яна умее і ў фермерства, і шахты капаць, і ежу гатаваць, і за жывёламі ухаживать. Вот блакітная, яна просто галоўны тут персонаж. Без яе, канешне, будзе цяжкавата. Ну так. Медведь искупил. Ну, можа, ладно. Не ўсё ён искупил, ён все-таки котку забил. Ну, прыемна глядзець, як працуе. Ну, мы адбілі першы напад. Зараз ёсць шанец, што мядзведзь зусім ад'едзе. Так. О, і гэта вельмі высокі шанец. 0. Можете павітацца з мядзведзем. У апошні раз, хутчэй за ўсё, вы яго бачыце, таму што яму падаецца кабзда. Ну, карма такая штука. Вось. Ну, труп пасярод поля гэта не самае дрэннае насамрэч. Так, добра. Будзем паціху скончваць. Для першага раза, для другога тэхнічна, для першага раза, напэўна, хопіць. Завтра, хутчэй за ўсё, таксама будзе нейкі стрым. Там я, можа, буду крыху больш бадзёры. І, магчыма, пагляджу, што з мультычатам. Завтра яшчэ, напэўна, закіну апытанку, будзем абіраць, у што гуляць. Хаціце вы глядзець на тое, як пакутуюць гэтыя няшчасныя, ці, можа, нешта іншае. А ў сераду думаю, што будзем глядзець сталкера. Там якраз DLC выйдзе, і я думаю, што мы запусцім, паглядзім, калі гэта будзе гулябельна, калі там будзе ўсё добра з аптымізацыяй, без багаў і так далей. Але, напэўна, ўсё будзе добра. Таму завтра яшчэ паглядзім, а што будзем гуляць. У серада сталкер. Неяк так плануйце. Усё. Рейд злаць. Што за рейд? Так. Што за рейд? Не ведаю. Можна
Можна дадаць у каментары, што за рэйд на твічы. Сталкер, да, сталкер нармалёвы. Я там у яго нагуляў уже больш за 400 гадзін, але там выходзіць іменно дадатак цікавы. Пра рэйд я пачытаю, што гэта за штука. Але дзякуй. Дзякуй за падказку. Всё, всім дзякуй і завяршаем. Да пабачэння.